захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Аслан Фархат Аглы Визиров, удзельнік Вялікай Айчыннай вайны, гвардый палкоўнік, герой Савецкага Саюза. Камандзір першай гвардейскай штурмавой інжынерна-сапёрнай брыгады Аслан Визиров прайшоў Вялікую Айчынную з першага і да апошняга дня. Брыгада гвардыі палкоўніка Визирова абараняла і вызваляла ўкраіну. Удзельнічала ў беларускай, усходнепрускай, вісла-одэрскай і бярлінскай аперацыях. Яе падраздзяленні умела ўзломлівалі глыбока эшаланіраваную абарону праціўніка, штурмавалі даўгачасныя агнявыя збудаванні. Асабліва брыгада Аслана Визирова адзначылася падчас вызвалення Магілёва ў чэрвені 1944 года. Яе байцы ўдзельнічалі ў прарыве абараняльных збудаванняў ворага на рэках Бася і Проня, фарсіравалі Днепр у раёне Магілёва. Брыгада атрымала ганаровае званне Магілёўскае. Яе камандзір асабіста кіраваў навядзеннем перапраў праз Днепр. Быў двойчы кантужаны, але не пакінуў поле бою. У 1986 годзе ураджэнец Азербайджана Аслан Фархат Аглы Визиров атрымаў званне ганаровы грамадзянін Магілёва. У абласным цэнтры ў скверы па вуліцы Касманаўтаў устаноўлены яго бюст. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.